Бог жывіць народ свой адборнаю пшаніцаю і насычае яго мёдам са скалы. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Пан з вамі. Са святам, шаноўныя сёстры і браты, сёння вялікая ўрачыстасць Божага Цела, Прасвятой Эўхарыстыі. Менавіта сёння мы ўшаноўваем Тайную Вячэру. Бо Вялікім посце, Вялікі Чацвер, калі мы разважаем пра пакуты Збавіцеля, дарогу крыжовую, там немагчыма і в радасці падзякаваць менавіта за гэты найсвяцейшы дар Божага хлеба, святое прычасце, як Езус на Тайнай Вячэры благаславіў хлеб: «Прыміце, гэта ёсць маё Цела», кажа апосталам. І вось Тайная Вячэра, гэты момант Эўхарыстыі, тут сёння мы адзначаем гэты дзень нашай святыні і ва ўсіх святынях свету, на ўсіх кантынентах. Сёння мысль, алтар в касцёле і Тайная Вячэра, алтар ці стол, дзе Езус з вучнямі спажываў апошнюю вячэру. Там Езус даваў настаўленні і потым, благаслаўляючы хлеб: «Прыміце, скаштуйце, гэта маё Цела, гэта мая Кроў. Рабіце гэта ў маю памяць». І Касцёл, апосталы выконваюць да сёння і да канца свету. Вось што такое святая Імша. Это духоўна яднанне з Тайнай Вячэрай. Мы апосталы Духу, як і тыя апосталы першыя, і нас Езус кліча на сустрэчу з сабою. «Прыміце гэты хлеб, бо гэта ёсць маё Цела». Таму, шаноўныя, это велічны дзень, святы, это самая вышыня Цела Хрыстовае, якое нас корміць, як чуем, і асвячае. Таму падзякуем Богу сапраўды, молімся за ўсіх нашых парафіянаў, за ўсіх гаражан, за весь наш народ, каб мы даацэньвалі святыя тайны, каб мы прымалі іх, бо гэта воля Езуса. «Хто будзе спажываць маё Цела і піць маю Кроў, будзе мець са мною удзел в небе». Божа, дапамажы, каб весь наш народ зразумеў і даацэньваў найсвяцейшае Цела Хрыста святой Еўхарыстыі, а Еўхарыстыя знаходзіцца ў касцёле, царкве, і таму, каб мы цанілі дом Божы, набажэнствы і ўзрасталі жывой веры. Перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру, спамін, паўтор Тайнай Вячэры. Спавядаюся і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, Браты і сёстры, памаліцеся за мяне, Пана Бога. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. На зямлі супакой, людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе. Дзякуем Табе для вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Валадару нябесны, Божа Ойца ўсемагутнага. Пане Божа, Божы, Сыне Айца, імя грэшнасці свету, змілуйся над намі. Берагі свету, прымі маленне наё, і святы Справаводчыца, змілуйся над намі. Бо толькі Ты святы, і Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы. З Духам Святым Тваім Отца. Молімся. Божа, Ты ў найсвяцейшым сакраменце пакінуў нам успамін сваёй мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так шаноўваць святыя таямніцы Твайго Цела і Крыві, каб мы заўсёды адчувалі ў сабе плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш з Богам Айцом, еднасці Духа Святога. Бог праз усе вякі вечныя. Чытанне кнігі Другазаконня. Майсей сказаў народу: «Памятай увесь шлях, якім вёў цябе Пан Бог твой на пустыні гэтыя 40 гадоў, каб скарыць цябе і выпрабаваць, і пазнаць, што ў сэрцы тваім, ці будзеш захоўваць запаведзі, ці не. Ён скрыў цябе, мучыў цябе голадам і карміў цябе маннаю, якой не ведаў ты і не ведалі продкі твае, каб паказаць табе, што не адным хлебам жыве чалавек, але кожным словам, якое выходзіць з вуснаў Пана, жыве чалавек». Не забывай Пана Бога твайго, які вывеў цябе з зямлі егіпецкай, з дому няволі, якім быў тваім правадыром у пустыні вялікай і страшнай, дзе змей ядавіты і скарпіён, і зямля бязводная. Ён здабыў для цябе ваду са скалы крамянёвай, карміў цябе ў пустыні маннаю, якой не ведалі продкі твае. Гэта Слова Божае. Чытанне першага паслання святога апостала Паўла да Карынцянаў. Браты, калі келіх благаслаўлення, які благаслаўляем, ці не з'яўляецца ўдзелам у крыві Хрыста? Хлеб, які ламаем, ці ж не з'яўляецца ўдзелам у целе Хрыста? Адзін ёсць хлеб, адно цела, мы многія, бо мы ўсе саўдзельнікі аднаго хлеба. Гэта Слова Божае. Пан з вамі. Чытанне святога Евангелля паводле Яна. У той час Езус сказаў юдэям: «Я хлеб жывы, які сышоў з неба. Калі хто будзе есці хлеб гэты, будзе жыць вечна. А хлеб, які я дам, гэта Цела Маё дзеля жыцця свету». Юдэі спрачаліся паміж сабою, кажучы: «Як Ён можа даць нам есці сваё Цела?» Езус сказаў ім: «Сапраўды кажу вам, калі не будзеце есці Цела Сына Чалавечага і піць Крыві Ягонай, не будзеце мець у сабе жыцця. Хто есць Маё Цела і п'е Маю Кроў, мае жыццё вечнае. Я ўваскрашу яго ў апошні дзень. Бо Цела Маё праўдзівы спажытак, а Кроў Мая праўдзівы напой. Хто есць Маё Цела і п'е Маю Кроў, ва Мне ёсць, а Я у ім. Як паслаў Мяне жывы Айцец, і Я жыву Айцом, так і той, хто есць Мяне, будзе жыць Мною. Гэта той хлеб, які сышоў з неба, а не той, які елі айцы вашы і памерлі. Хто есць хлеб гэты, будзе жыць навекі». Гэта слова Пана. Няхай словы Евангелля знімуць грахі нашы. Са Словам Божым, прывітаннем і святочным словам звяртаецца да нас сёння шаноўны мітрапаліт Юзаф, гэтую урачыстасць Божага Цела. Таму уважліва паслухайма яго разважанні, каб мы яшчэ глыбей адчулі еднасць Тайнай Вячэры і Слова Божага, якое толькі што Евангелле мы пачулі. Пастырскае слова мітрапаліта Мінска-Магілёўскага, архібіскупа Юзафа Станеўскага на ўрачыстасць Найсвяцейшага Цела і Крыві Хрыста. Хто спажывае гэты хлеб, будзе жыць вечна. Спявай, зямля і неба, гасанну Езусу. Тое нам у хлебе хвала, хвала, о збаўчая ахвяра, то ратункам стала, будзь вечна праслаўлена, хвала, хвала, хвала. З песні «Упаўшы на калені». Мілаваныя браты і сёстры ў Хрысце, сёння ў каталіцкім касцёле ўсяго свету азначаецца ўрачыстасць Найсвяцейшага Цела і Крыві Езуса Хрыста. Гэты дзень вернікі па ўсім свеце публічна сведчаць пра сваю веру, ідучы ў працэсіі за Найсвяцейшым Сакрамантам, укрытым гостыі Езусам. З Езусам, вызнаючы нашу веру, мы выходзім на вуліцы, каб выпрасіць благаслаўленне і спакой для свету, для краіны, для кожнага горада, для кожнай вёскі, Для кожнага чалавека на нашай планеце. Любыя вернікі, Касцёл падчас гэтай урачыстасці засяроджвае сваю ўвагу на Найсвяцейшым Сакраманце, разглядаючы Еўхарыстыю чатырох аспектаў. Па-першае, гэта ахвярная гасціна, на якой мы спажываем Цела і Кроў Хрыста, які з любові да нас прыносіць сябе ў ахвяру. Езус Хрыстус прысутнічае ў Эўхарыстыі выключным і непараўнальным чынам са сваім целам і крывёю, са сваёй душою і боскасцю. В Эўхарыстыі сакраментальна, гэта значыць, в эўхарыстычных постацях хлеба і віна, прысутнічае весь Хрыстос, Бог і чалавек. Па-другое, гэта свята сілкуе нашы душы ласкаю. Па-трэцяе, Еўхарыстыя – гэта задатак вечнага жыцця. Прымаючы Еўхарыстыю, мы фактычна ўжо жывём жыццём вечным. Акрамя таго, напоўненыя ласкай праз Еўхарыстыю, мы атрымліваем прадчуванне будучай хвалы. Па-чацвёртае, гэта таксама сакрамант еднасці Касцёла, пілігрымуючага Касцёла. Хто жыве на зямлі, церпячага Касцёла душы ў чыстцы і трыумфуючага Касцёла святых на небе. Святы Фама Аквінскі сабраў гэтыя рэаліі в адной малітве. О Святая Троіца, гасціна, на якой мы спажываем Хрыста, на якой аднаўляем памяць пра Яго мукі, напаўняем нашы душы ласкаю і атрымліваем задатак будучай хвалы. Усё ў працэсіі кіравана на тое, каб засяродзіць нашу ўвагу на Найсвяцейшым Сакраманце і падкрэсліць, што ў ім прысутнічае наш Збаўца, Хрыстос. Манстранцыя прызначана для таго, каб сканцэнтраваць наш позірк на госціі, а балдахін павінен нагадваць нам пра каралеўскую годнасць Хрыста. Кветкі, якія сыпляць першакамунійныя дзеці перад Найсвяцейшым Сакрамантам, тыратроны, харугвы, усе гэтыя элементы працэсіі нагадваюць нам пра каралеўскую, святарскую і прароцкую годнасць Хрыста. Яны дапамагаюць удзельнікам працэсіі глыбей успрымаць веліч і любоў Бога, які пакінуў сябе ў кавалку белай госціі. Свята Божага Цела – гэта цудоўная магчымасць аднавіць нашу любоў да Хрыста, укрытага ў Найсвяцейшым Сакраманце. Гэта не проста пабожная маніфестацыя, а магчымасць умацаваць і аднавіць нашу сувязь з жывым Богам, які паслаў свайго Сына, каб мы маглі мець жыццё. На кожным кроку літургія нагадвае нам, што Бог любіць нас, што Ён паслаў свайго Сына, каб Езус збавіў нас, і паслаў Духа Святога, які нас ажыўляе і вядзе да паўнаты праўды. Адказам чалавека на гэтую любоў з'яўляецца Еўхарыстыя, у якой мы удзельнічаем і прымаем святую камунію. Многія святыя гаварылі, што той, хто не любіць святой імшы, то не стараецца перажываць яе засяроджана і спакойна, пабожна і з любоўю, той не любіць Хрыста. На жаль, некаторыя вернікі прымаюць святую імшу толькі як рэлігійны абрад, не ўсведамляючы, што гэта найбольшы дар для Бога для чалавека. Бо ў кожнай святой імшы асаблівым чынам прысутнічае Найсвяцейшая Троіца. Бязмежнай любоўю да нас. Таму для кожнага з нас святая Імша павінна быць асабістай сустрэчай з Богам. Мы пакланяемся Яму, праслаўляем Яго, дзякуем Яму, імкнучыся ўміласцівіць за нашы грахі і правіны. Каб годна перажываць святую Імшу, каб адказаць на бязмежную любоў Бога, мы павінны з любоўю прымаць удзел в Эўхарыстыі, навучыцца слухаць і быць з Богам. Бо ў гэтай святой ахвяры заключана ўсё, чаго жадае ад нас Гасподзь Бог. Папа Бенедыкт XVI гаварыў, што нам патрэбна святая Імша, каб сутыкнуцца з жыццёвымі цяжкасцямі і супрацьстаяць нашай стомленасці. Сапраўды, нашай зямной рэальнасці мы не можам пазбегнуць цяжкасцей, штодзённай стомленасці, крызісаў, момантаў роспачы. Але дзякуючы Езусу Найсвяцейшым Сакраманце мы зможам іх вытрываць. Хрыстос дапаможа нам не страціць надзеі, не ўпасці духам з-за нашых няўдачаў і жыццёвых стратаў. Ён дасць нам сілы ісці далей, каб мы мелі магчымасць аднавіцца, падняцца нават з самых вялікіх асабістых руін і няшчасця. У дзённіку святой Фаўстыны можна заўважыць, якую вялікую любоў і веру і жывую прысутнасць Езуса в Эўхарыстыі адчувала апостолка Божай міласэрнасці. Бо яна некалькі разоў апісвала свой досвед, звязаны з Божым целам. Падчас малітвы на ўрачыстасць Божага цела сястра Фаўстына пачула словы Езуса: «Дачка мая, няхай напоўніцца радасцю тваё сэрца. Я, Пан, з табою. Нічога не бойся, ты ў маім сэрцы». «Сёння ў нас была працэсія Божага цела, — піша святая сястра Фаўстына. Каля першага алтара са святой гостыі вырваўся агонь і працяў маё сэрца. Я пачула голас: „Тут мой адпачынак“». У словах, якія пан Езус скіраваў да сястры Фаўстыны, мы адкрываем, якой прыгожай і годнай манстранцыяй для Хрыста з'яўляецца жывое сэрца чалавека. Якая прыгожая працэсія, што вядзе да сустрэчы з Езусам в Эўхарыстыі. Таму папа Францішак в апостальскай адгартацыі «Хрыстос жыве» скажа: «Той, хто дазваляе Хрысту дакрануцца свайго сэрца в Эўхарыстыі, становіцца маладым маладосцю Езуса Хрыста, які з'яўляецца найпрыгажэйшай маладосцю гэтага свету». А наш зямляк, благаслаўлёны ксёндз Міхал Сапоцька, неаднойчы гаварыў: «Як пасілак для цела ўмацоўвае зямное жыццё, так Найсвяцейшы Сакрамант аднаўляе, лечыць, абараняе, умацоўвае, развівае, ажыўляе і пацвярджае звышнатуральнае жыццё нашай душы. Бо тут адбываецца самая глыбокая сувязь з Хрыстом, не толькі духоўная, але фізічная, адчувальная і дасканалая, так што ўжо не можа быць на зямлі глыбейшай за яе сувязь». Мілаваныя, хочацца сёння звярнуцца асабліва да тых бацькоў, дзеткі якіх гэтай вясною упершыню прынялі Хрыста, святую камунію. Дарагія бацькі, давайце сваім дзеткам прыклад вернасці і даверу Богу. Вучыце іх годна ўдзельнічаць у святой імшы. Таксама і падчас канікулаў прыводзьце прыклады маладых святых, якія, нягледзячы на малады ўзрост, былі гатовы даць сваё жыццё за Езуса. Нядаўна кананізаваны падлетак святы Карла Акуціс не стамляўся паўтараць: «Эўхарыстыя – гэта аўтастрада да неба». Прыклады святасці сучасных маладых людзей, слуг Божых і так далей, многіх іншых паказваюць нам, што святасць магчымая і ў 21 стагоддзі. Нават у вельмі маладым узросце. То святасць вядзе да глыбокага шчасця. Любыя вернікі, в цэнтры працэсіі на сённяшнюю урачыстасць знаходзіцца манстранцыя пад балдахінам. Манстранцыя прыгожа аздоблена. Яна змяшчае самога Хрыста ў постаці хлеба. Ён годны, каб для яго было зроблена самае найлепшае і прыгожае начынне. Але можна сказаць, што той, хто годна прымае святую камунію, той з'яўляецца своеасаблівай Божай манстранцыяй. Бо мы былі створаны па вобразу Божаму. Мы носім яго вобраз у сабе. У сакраманце хросту, як піша святы Павел, мы апрануліся ў Хрыста. Мы прынялі яго ў пэўным сэнсе як адзенне. А ў святой камуніі мы спажываем яго цела пад постаццю хлеба. Мы адкрываем сваё сэрца, каб Езус пасяліўся ў ім. Менавіта тут найлепш відаць, што гэта мы, хрысціяне, самі з'яўляемся сапраўднай Божай манстранцыяй. Урачыстасць Божага цела – добрая магчымасць усвядоміць гэта. І таму ад нас залежыць, ці праз нас, хрысціянаў, Хрыстус бачны для гэтага свету, ці наадварот, за нашых учынкаў, стомленасці, няправеднасці мы робім яго нябачным. І сёння наш позірк на манстранцыю, ўзіранне ў Божае цела, можа стаць для нас імпульсам зазірнуць таксама ўнутр нашай душы, саміх сябе. Не забывайма, што мы павінны выканаць сваю місію, якую даручыў нам Збаўца, усім, хто паверыў у Яго. Мы павінны быць носьбітамі Хрыста, каб праз нас Ён быў бачным для свету, каб Ён прысутнічаў у нашым свеце, нашых сем'ях, на месцы нашай працы, на нашых вуліцах, гарадах і вёсках, вучобы, адпачынку і ў кожным з нас. Папа Леў XIV звяртае ўвагу: Хрыстус – гэта Божы адказ на голад чалавека, бо Яго цела – гэта хлеб вечнага жыцця. Калі мы сілкуемся Езусам, жывым і сапраўдным хлебам, мы жывем для Яго. Эўхарыстыя – гэта сапраўдная, рэальная, істотная прысутнасць Збаўцы, які перамяняе хлеб у сябе самога, каб перамяніць нас у сябе. Жывое і жыццядайнае Корпус Доміні цела Хрыста робіць нас, гэта значыць сам Касцёл, целам Гасподнім. Дарагія браты і сёстры, святы Ігнацый з Антыёхіі хрысціянамі назваў тых, хто жыве паводле Эўхарыстыі. Вельмі трапнае азначэнне. Хрысціянін – гэта той, хто жыве паводле Эўхарыстыі. Заклікаю вас, вернікаў 21 стагоддзя, асабліва нашую любую моладзь, Нашу будучыню. Старайцеся жыць не паводле сучасных, часта скажоных эгаістычных прынцыпаў і паводзінаў, а паводле Эўхарыстыі. Няхай гэты дзень абудзіць у нас веру, надзею і любоў, а пастаянная прага Эўхарыстыі няхай прывядзе нас да глыбокага навяртання, каб мы, дзякуючы нашаму Збаўцу, станавіліся для бліжніх хлебам, суцяшэннем і надзеяй, каб стараліся наталіць гэты свет пасілкам любові і веры, адважным сведчаннем нашай веры. Сёння, дзякуючы Найсвяцейшай Троіцы за атрыманыя ласкі 35 гадоў адраджэння касцёльных структур на нашай беларускай зямлі і нашай веры, асабліва просім усемагутнага Бога аб Яго літасці, міласэрнасці для нас і для ўсяго свету. Пакорна просім ласкі Божага спакою. Няхай Езус Хрыстус, той, хто сам ёсць спакоем, напоўніць ім нашу зямлю і нашы сэрцы. Дзякуем Табе, наш Пан і Збаўца, за Тваю эўхарыстычную прысутнасць у свеце. На мужнае сведчанне веры і на годнае жыццё паводле Эўхарыстыі шчырым сэрцам благаслаўляю у імя Айца, Сына і Духа Святога. Амэн. Архібіскуп Юзаф Станеўскі, мітрапаліт Мінска-Магілёўскі. Праз Езуса Хрыста, які ахвяруе сябе падчас кожнай святой імшы, кіруем да Бога нашы просьбы. Молімся за святы Касцёл, каб, цэлебруючы святую таямніцу Эўхарыстыі, ён узрастаў у святасці. Цябе просім. Молімся аб пакліканнях да святарства, каб хапала тых, хто будзе даваць цела і кроў Хрыста Божаму люду. Цябе просім. Молімся за тых, хто даўно не прыступаў да Эўхарыстыі, каб яны прагнулі з'яднацца з Хрыстом. Цябе просім. Молімся за памерлых, якія пры жыцці прымалі святую камунію, каб яны мелі ўдзел у нябеснай літургіі. Цябе просім. Молімся за нас саміх, каб мы з удзячнасцю і пашанай часта прымалі цела і кроў Хрыста. Цябе просім. Всемогутный Божа, выслухай молитвы Твайго народу, які спажывае цела і кроў Твайго Сына, які жыве і валадарыць на вякі вечныя. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашую ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. І хвалу імя Свайго, таксама на карысць нам. Просім Цябе, Пане наш Божа, одари Твой Касцёл еднасцю і спакоем, знакам якіх з'яўляецца гэтая ахвяра. Праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі. Вгору серце. Падзякуем Пану, Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе дзякавалі, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён сапраўдны і вечны святар, устанавіў абрад няспыннай ахвяры і першы сябе самога прынёс Табе, як ахвяру збаўлення, а нам наказаў складаць яе на ўспамін аб сабе. Яго цела, за нас ахвяраванае, гэта духоўны пасілак, які нас умацоўвае, а кроў, за нас пралітая, гэта духоўны напой, які нас ачышчае. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе, Божа, з радасцю спяваючы. Пан Бог усемагутны, неба і зямля. Асанна на вышынях. Благаслаўлёны той, хто Асанна на вышынях. Асанна на вышынях. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Асанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, Ты крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця. Успамінаючы смерць і ўваскрасенне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Божа, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што зрабіў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Божа, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, дасканаль яго ў любові. Разам з папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. Божа, дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб і мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, святымі Сымонам Апосталам і Аленаю, слугою Божым Эдвардам Вайніловічам, святымі Беларусі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча Усемагутны, у еднасці Духа Святога ўся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Молімся Айцу Нябеснаму, як нас навучыў Езус Хрыстус. Просім Цябе, Божа, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава спакой у дні нашы, нашаму народу Беларусі. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прышэсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё, Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Спакой пакідаю вам, спакой мой даю вам», просім. Не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы, згодна з Тваёй воляй, адарыць яго спакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на вякі вечныя. Спакой Божы няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму і мне знак спакою. Спакой нам усім. Гэта Ягнец Божы, вось той, які бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Цела Хрыста няхай захавае нас на жыццё вечнае. Кроў Хрыста няхай захавае нас на жыццё вечнае. Хто спажывае Цела Маё і п'е Кроў Маю, трывае ўва Мне, і Я ў ім. Пане Езу, зрабі ласкава, каб мы ў вечнасці радаваліся поўным удзелам у боскім жыцці, якое ў сакраманце Твайго Найсвяцейшага Цела і Крыві на зямлі нам прадвяшчаеш, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Езу, ціхі і пакорны сэрцам. Молімся. Усемагутны вечны Божа, глянь на сэрца наймілейшага Сына Свайго, на хвалу і ахвяру, якую Ён складае Табе за нас, грэшных. Змілуйся над тымі, хто просіць Тваёй міласэрнасці, і даруй ім у імя Сына Свайго, Езуса Хрыста, які з Табою жыве і валадарыць на векі вечныя. О Езу наймілейшы, Адкупіцель роду людскога, глянь на тых, хто пакорна схіляецца да падножжа Твайго алтара. Сёння кожны з нас шчыра аддаецца Найсвяцейшаму Сэрцу Твайму, каб яшчэ больш з'яднацца з Табою. Многія зусім не ведаюць Цябе, многія адвярнуліся ад Цябе, пагарджаючы запаведзямі Тваімі. Змілуйся над аднымі і другімі, о Езу найласкавейшы, і прытулі ўсіх да святога Сэрца Свайго. Валадаром будзь нам, о Езу, не толькі вернікам, якія ніколі не адступіліся ад Цябе, але і сынам блудным, якія Цябе пакінулі. Будзь валадаром для тых, хто памылкова ці праз нязгоду адлучыўся ад Цябе. Прывядзі іх да прыстанку праўды і адзінства веры, каб хутка настала адна аўчарня і адзін пастыр. Адары Касцёл Твой бяспечнай свабодаю, дай усім народам спакой і згоду, зрабі, каб на ўсёй зямлі ад краю да краю адзін узносіўся голас. Малітва беатыфікацыі Божага слугі Эдварда Вайніловіча. Ойча Нябесны, слаўнай асобе Божага слугі Эдварда Ты адкрываеш нам веліч яго хрысціянскага духу, любові і служэння Богу і бліжнім, што выяўлялася ў яго закліку, поўным пакоры: «Так хацеў Бог». Чэрпаючы сілу ў малітве і сакрамантах, ён заставаўся верным мужам і бацькам сям'і, дзяржаўным дзеячам і будаўніком святыняў. Жывая вера была яго ўнутраным святлом, паходняю дабрыні і справядлівасці да людзей розных веравызнанняў, у якіх заўсёды бачыў брата і сястру, а дзецям-сіратам быў айцом і апекуном. Добры Божа, дай і мне зразумець Тваё зямное і хрысціянскае пакліканне. Адкрый сэрца маё на Тваю святую волю, бо толькі тады я змагу зрабіць больш добрага для сваёй душы, сям'і, бацькаўшчыны, хрысціянскага народу і ўсяго чалавецтва. Аб'яві Тваю святую волю праз заступніцтва слугі Твайго Эдварда і выслухай просьбу маю аб ласках цуду, аздараўлення, навяртання, спакою ў сэрцы, сям'і, народзе, якую ўзношу да Цябе з надзеяй, што ў хуткім часе ён будзе ўключаны ў лік Тваіх святых. Амен. Святы Арханёле Міхале, Памолімся. Божа, праз пасхальную таямніцу Хрыста Ты адкупіў усіх людзей. Захоўвай у нас справу Тваёй міласэрнасці, каб мы, няспынна згадваючы таямніцу нашага збаўлення, дастоіліся атрымаць яе плён. Праз Хрыста Пана нашага. Хвілінку, калі ласка, прысядзьце. Я хачу звярнуць увагу. У нядзелю маем працэсію Божага Цела, чатыры алтарыкі вакол касцёла, увы, таму што мы не змаглі атрымаць дазвол прайсці, як чуем зварот мітрапаліта, на вуліцах, в гарадах, вёсках, за кожны дом молімся, мір, в сем'ях, в народзе, паміж народамі. І яго заклік. Не знаю, чым мы правініліся перад горадам, можа, якія налоги не заплацілі, даўгі, ці яшчэ якія правіны, не ведаю, але в нядзелю і сёння в многіх гарадах і ГП вёсках працэсіі ідуць па вуліцах Беларусі. А сёння і Літва, Польша, каталіцкія краіны, вообще выходной дзень, чацвер Божага Цела. Святочны дзень, вялікае свята, ніхто нідзе не працуе. І таму гэтыя дні менавіта якраз такі праходзіць такая вялікая пашана Езусу, як і Іспанія, все каталіцкія краіны, Італія. Таму, шаноўныя, нам трэба маліцца, каб мы такі мелі магчымасць працэсій, бо чуем мітрапаліта, гэтае выказванне, праслаўленне Бога перад людзьмі. Вы уважліва слухалі, разумееце. Таму яшчэ раз кажу, шкада, што мы не атрымалі гэты дазвол, бо да гэтай хвіліны няма ні за, ні супраць. Просто мяне той сорт. Так што, як бы мы не выслуживалися, як бы мы там не говорили, а так ёсць. І паслухайце, як мітропаліт заклікае мінчан усіх да працэсіі, а тым самым ва ўсёй Беларусі. 7 чэрвеня па вуліцах горада Мінска пройдзе традыцыйная агульнамінская традыцыйная эўхарыстычная працэсія. Бо мы распачалі гэтую працэсію ў 90-м годзе. З Кальварыі да Залатой Горкі, Чырвонага касцёла. З гэтай нагоды мітрапаліт Мінска-Магілёўскі архібіскуп Станевскі кіруе запрашэнне да святароў, кансэкраваных асоб, вернікаў сталіцы да ўдзелу ў працэсіі. Вітаю вас сёння ва ўрачыстасць Найсвяцейшага Цела і Крыві Хрыста, якое таксама называецца святам Божага Цела, і заклікаю да супольнага крочання шляхамі Еўхарыстычнага Езуса і сведчання нашай хрысціянскай веры. Найбліжэйшую нядзелю, 7 чэрвеня, калі весь касцёл нанова будзе перажываць таямніцу Васкрасення Хрыста, але таксама засяродзіцца на цудзе Яго прысутнасці ў Эўхарыстыі. Сардэчна запрашаю святароў, кансэкраваных асобаў і вернікаў, якія жывуць у Мінску, прыняць удзел агульнамінскай эўхарыстычнай працэсіі. Наша сумеснае крочанне Найсвяцейшым сакрамантам вуліцамі беларускай сталіцы — это не проста традыцыя, але нашае жывое вызнанне веры, падзяка Богу за дар Яго прысутнасці сярод нас пад выглядам хлеба і віна, а таксама просьба аб Божым благаслаўленні для ўсяго нашага горада. Урачыстасць распачнецца святой імшой в 9 гадзін на старадаўнім цвінтары каля касцёла Найсвяцейшай Троіцы Святога Роха на Залатой Горцы ў Мінску. Адтуль вырушыць працэсія да чатырох алтароў, якая завершыцца пры архікатэдральным касцёле імя Найсвяцейшай Панны Марыі. Каля кожнага з алтароў, якія будуць размешчаны ў значных для нашага горада і краіны месцах, мы пачуем словы Евангелля пра Еўхарыстыю, папросім Бога, каб захаваў нас ад усялякіх няшчасцяў, і атрымаем благаслаўленне Найсвяцейшым сакрамантам. Няхай нашыя сэрцы ў гэты дзень стануць жывым табернакулем для Хрыста, які выходзіць насустрач кожнаму чалавеку на дарогах нашага паўсядзённага жыцця. Да сустрэчы на агульнамінскай эўхарыстычнай працэсіі па гораду. Бачыце, сталіцы, в кожным горадзе дазволы ёсць, Барысаве ў нас няма. Якісьці мы не аплацілі штосьці налогі і якія нашы правіны, не ведаю. А можа, мы мала намагаліся. Не бойцеся, проста это не ідзе, як мітропаліт сказаў, проста такая маніфестацыя. Это ідзе ўшанаванне Хрыста. Это ідзе сведчанне пра Бога, што наша зямля хрысціянская, то мы хрысціяне, паслядоўнікі Хрыста. Таму, конечно, шкада, што ў нас не будзе працэсіі, але прынамсі будзем в нашым агароджы, закрытыя, як той інтэрніраваныя, і пройдзем працэсію, падзякуем Богу і за такую магчымасць. Са святам вас, жадаю вам ласкі Божай і ўсім нашым парафіянам, нашым сем'ям. Хвала Езусу Хрысту! Бог жывіць народ свой адборнаю пшаніцаю і насычае яго мёдам са скалы. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Пан з вамі. Са святам, шаноўныя сёстры і браты Божага цела, сённяшняе свята ва ўсім свеце, в кожным касцёле, капліцах, катэдрах, базыліках адбываюцца вялікія ўрачыстыя набажэнствы падзякі Езусу Хрысту, які затрымліваецца ў Найсвяцейшым Сакраманце Святой Камуніі. Так як гэта Вялікі чацвер, Вялікім посце, калі пакуты мы разважалі Езуса, дарогу крыжовую, не было магчымасці ўшанаваць менавіта гэтую тайную вячэру. І таму Касцёл пераносіць гэтую ўрачыстасць на сённяшні дзень, бо менавіта на тайнай вячэры Езус дае апосталам хлеб, благаслаўляе і кажа: «Прыміце, гэта ёсць маё цела». Бярэ келіх, чашу, благаслаўляе з віном: «Паспытайце, гэта мая кроў. Рабіце, выконвайце гэта на маю памяць да канца свету». І так, в трэцім тысячагоддзі ва ўсім свеце мы бачым в касцёлах і цэрквах алтары, якія яднаюць нас з тайнай вячэрай. І таму сёння мы зноў таксама ў духу схіляем чало вечарніку разам з апосталамі, калі Езус выказвае гэтыя словы над хлебам і віном, якія мы чуем кожны раз на святой імшы: «Гэта выконвайце на маю памяць, памяць аба мне». І мы свята выконваем. Таму разважым сёння, бо да нас таксама звяртаецца са Словам Божым шаноўны мітрапаліт Юзаф, слухаемся ў таямніцу сённяшняй урачыстасці. Перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвалім Цябе, благаслаўляем. І Ты Найвышэйшы. Молимся. Божа, Ты в найсвяцейшым сакраменце пакінуў нам успамін сваёй мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так шаноўваць святыя таямніцы Твайго Цела і Крыві, каб мы заўсёды адчувалі ў сабе плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш з Богам Айцом, еднасці Духа Святога, Бог, праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Другазаконня. Майсей сказаў народу: «Памятай увесь шлях, якім вёў цябе Пан, Бог твой, па пустыні гэтыя 40 гадоў, каб скарыць цябе і выпрабаваць, і пазнаць, што ў сэрцы тваім, ці будзеш захоўваць запаведзі, ці не. Ён скарыў цябе, мучыў цябе голадам і карміў цябе маннаю, якою не ведаў ты і не ведалі продкі твае, каб паказаць табе, што не адным хлебам жыве чалавек, але кожным словам, якое выходзіць з вуснаў Пана, жыве чалавек. Не забывай Пана Бога твайго, які вывеў цябе з зямлі егіпецкай, дому няволі, які быў тваім правадыром у пустыні вялікай і страшнай, дзе змей ядавіты і скарпіён, і зямля бязводная. Ён здабыў для цябе ваду са скалы крамнёвай, карміў цябе ў пустыні маннаю, якую не ведалі продкі твае». Гэта Слова Божае. Иерусалим, твайго Пана, хвалі Иерусалим, твайго Пана, хвалі Иерусалим, твайго Пана, прославляй Сион, твайго Бога, бо ён умацоўвае засовы брамаў тваіх, благаслаўляе сярод цябе сыноў тваіх. Хвалі Иерусалим, твайго Пана, ён усталёўвае мір на тваіх межах і насычае цябе адборнаю пшаніцай. Ён пасылае слова сваё на зямлю, вельмі хутка ляціць таго. Хвалі Иерусалим, твайго Пана, ён абвясціў слова сваё, як пастановы свае і прысуды Ізраілю. Ніякаму народу больш так не учыні. Ныне ведаю прысудаў ягоных. Хвалі Иерусалим, твайго Пана. Чытанне першага паслання святога апостала Паўла да Карынцянаў. Браты, келіх благаслаўлення, якім благаслаўляем, ці не з'яўляецца ўдзелам у Крыві Хрыста? Хлеб, які ламаем, ці ж не з'яўляецца ўдзелам у Целе Хрыста? Адзін ёсць хлеб, адно цела, мы многія, бо мы ўсе саўдзельнікі аднаго хлеба. Гэта Слова Божае. Гэта хлеб анёлаў Божых стаў пасілкам падарожным, што імкнуцца да нябёс. Хлеб сапраўдны слугаў Божых, сам кідаць яго нягожа, бо яго даў сам Хрыстос. У Пісаннях прадказаны быў спрадвеку шанаваны, хлеб пасланы ад Айца. Богу Абрагам прыносіць сына у ахвяру, просіць моцы веры да канца. І ягнё, што выбіралі, як пасхальны дар складалі, сімвал вобраза таго. Мана з неба, што спаслана, сведчыць аб любові Пана, міласэрнасці Яго. Добры пастыр, хлеб праўдзівы, Езу, будзь нам літасцівы, нас кармі і апякай. І з айцоўскай дабрынёю славе на нябесным троне нас, дзяцей сваіх, прымай. Ты ўсё ведаеш і можаш, всемагутны, вечны Божа, жывіш верных на зямлі. Дай, каб мы ў хвале нябеснай са святымі годнай песняй праслаўляць той хлеб маглі. Алелюя, алелюя, алелюя. Алелюя, алелюя, алелюя. Я хлеб жывы, які зышоў з неба, кажа Пан. Калі хто будзе есці хлеб гэты, будзе жыць вечна. Алелюя, алелюя, алелюя. Пан з вамі. Чытанне Святога Евангелля паводле Яна. У той час Езус сказаў юдэям: «Я хлеб жывы, які сышоў з неба. Калі хто будзе есці хлеб гэты, будзе жыць вечна. А хлеб, які я дам, гэта цела маё дзеля жыцця свету. Юдэі спрачаліся паміж сабою, кажучы: «Як ён можа даць нам есці сваё цела?» Езус сказаў ім: «Сапраўды кажу вам, калі не будзеце есці цела Сына Чалавечага і піць крыві Ягонай, не будзеце мець у сабе жыцця. Хто есць маё цела і п'е маю кроў, мае жыццё вечнае, і я ўваскрашу яго ў апошні дзень. Бо цела маё праўдзівы спажытак, а кроў мая праўдзівы напой. Хто есць маё цела і п'е маю кроў, ва мне ёсць, а я у ім. Як паслаў мяне жывы Айцец, і я жыву Айцом, так і той, хто есць мяне, будзе жыць мною. Гэта той хлеб, які сышоў з неба, а не той, які елі айцы вашыя і памерлі. Хто есць хлеб гэты, будзе жыць навекі». Гэта слова Пана. Няхай словы Евангелля знімуць грахі. Хвала Езусу Хрысту. Слухаймася уважліва словы мітрапаліта архібіскупа Юзафа Станевскага на ўрачыстасць Найсвяцейшага Цела і Крыві Хрыста. Хто спажывае гэты хлеб, будзе жыць вечна. Спявай, зямля і неба, Езусу гасанна, утоенаму ў хлебе, хвала, хвала, хвала. О, збаўчая ахвяра, што ратункам стала, будзь вечна праслаўлена, хвала, хвала, хвала. Песні «Упаўшы на калені». Мілаваныя браты і сёстры, сёння ў каталіцкім касцёле адзначаецца ўрачыстасць Найсвяцейшага Цела і Крыві Хрыста. Гэты дзень вернікі па ўсім свеце публічна сведчаць пра сваю веру, ідучы ў працэсіі за Найсвяцейшым Сакрамантам, укрытым гостыі Езусам, нашым Збаўцам. Па-першае, гэта ахвярная гасціна, на якой мы спажываем Цела і Кроў Хрыста, які з любові да нас прыносіць сябе ў ахвяру. Езус Хрыстус прысутнічае ў Эўхарыстыі выключным і непараўнальным чынам, са сваім целам і сваёй крывёю, са сваёй душой і боскасцю. В Эўхарыстыі сакраментальна, гэта значыць, в эўхарыстычных постацях хлеба і віна прысутнічае весь Хрыстос, Бог і чалавек. Па-другое, гэтае свята сілкуе нашы душы ласкаю. Па-трэцяе, Эўхарыстыя – гэта задатак вечнага жыцця. Прымаючы Эўхарыстыю, мы фактычна ўжо жывём вечным жыццём. Акрамя таго, напоўненыя ласкай праз Эўхарыстыю, мы атрымліваем прадчуванне будучай хвалы. Па-чацвёртае, гэта таксама сакрамант еднасці Касцёла, пілігрымуючага Касцёла, церпячага Касцёла, душы чысцовыя і трыумфуючага святых на небе. Святы Тамаш Аквінскі сабраў гэтыя рэаліі в адной малітве. О, святая гасціна, на якой мы спажываем Хрыста, на якой аднаўляем памяць пра Яго мукі, напаўняем нашы душы ласкаю і атрымліваем задатак будучай хвалы. Усё ў працэсіі скіравана на тое, каб засяродзіць нашу увагу на Найсвяцейшым Сакраманце і падкрэсліць, што ў ім прысутнічае наш Збаўца Езус. Манстранцыя прызначана для таго, каб сканцэнтраваць наш позірк на гостыі, а балдахін павінен нагадваць нам пра каралеўскую годнасць Хрыста. Кветкі, якія сыплюць першакамунійныя дзеці перад Найсвяцейшым Сакрамантам, фератроны, харугвы, алтарыкі, усе гэтыя элементы працэсіі нагадваюць нам пра каралеўскую, святарскую і прароцкую годнасць Хрыста. Яны дапамагаюць удзельнікам працэсіі глыбей успрымаць веліч і любоў Бога, які пакінуў сябе ў кавалку белай гостыі. Мае дарагія, свята Божага Цела – гэта цудоўная магчымасць аднавіць нашу любоў да Хрыста, укрытага ў Найсвяцейшым Сакраманце. Гэта не проста пабожная маніфестацыя, працэсія, а магчымасць умацаваць і аднавіць нашу сувязь з жывым Богам, які паслаў свайго Сына, каб мы маглі мець жыццё. На кожным кроку літургія нагадвае нам, што Бог любіць нас, што Ён паслаў свайго Сына, каб Езус збавіў нас, і паслаў Духа Святога, каб нас ажыўляе і вядзе да паўнаты праўды. Адказам чалавека на гэтую любоў з'яўляецца Эўхарыстыя, якой мы ўдзельнічаем і прымаем святую камунію. Многія святыя гаварылі, што той, хто не любіць святой імшы, хто не стараецца перажываць яе засяроджана, спакойна, пабожна і з любоўю, той не любіць Хрыста. На жаль, некаторыя вернікі ўспрымаюць святую імшу як рэлігійны абрад, не ўсведамляючы, што гэта найбольшы дар Бога для чалавека. Бо ў кожнай святой імшы асаблівым чынам прысутнічае Найсвяцейшая Троіца бязмежнай любоўю да нас. Таму для кожнага з нас святая імша павінна быць асабістай сустрэчай з Богам. Мы пакланяемся Яму, праслаўляем Яго, дзякуем Яму, імкнучыся ўміласцівіць за нашы грахі і правіны. Каб годна перажываць святую імшу, каб адказаць на бязмежную любоў Бога, мы павінны з любоўю прымаць удзел в Эўхарыстыі, навучыцца слухаць і быць з Богам. Бо ў гэтай ахвяры заключана ўсё, чаго жадае ад нас Гасподзь. Папа Бенедыкт XVI гаварыў: «Нам патрэбна святая імша, каб сутыкнуцца з жыццёвымі цяжкасцямі і супрацьстаяць нашай стомленасці». Сапраўды, нашай зямной рэальнасці мы не можам пазбегнуць цяжкасцей, штодзённай стомленасці, крызісаў, моманты распачы, але дзякуючы Езусу ў Найсвяцейшым Сакраманце мы зможам іх вытрываць. Хрыстос дапаможа нам не страціць надзеі, не ўпасці духам за нашых няўдачаў і жыццёвых стратаў. Ён дасць нам сілы ісці далей, каб мы мелі магчымасць аднавіцца, падняцца нават з самых вялікіх асабістых руін і няшчасця. У дзённіку святой сястры Фаустыны можна заўважыць, якую вялікую любоў і веру і жывую прысутнасць Езуса ў Эўхарыстыі адчула апосталка Божай міласэрнасці Езус. Падчас малітвы на ўрачыстасць Божага Цела сястра Фаустына пачула словы Езуса. Дачка мая, няхай напоўніцца радасцю тваё сэрца. Я, Пан, з табою, нічога не бойся, ты у маім сэрцы. Сёння ў нас была працэсія Божага Цела, піша святая сястра Фаустына. Каля першага алтара са святой госціі вырваўся агонь і працяў маё сэрца, і я пачула голас: «Тут мой адпачынак». У словах, якія пан Езус скіраваў да сястры Фаустыны, мы адкрываем, якой прыгожай і годнай манстранцыяй для Езуса з'яўляецца жывое сэрца чалавека. Якая прыгожая працэсія, што вядзе да сустрэчы з Езусам. Таму папа Францішак в апостальскай адгартацыі «Хрыстус жыве» скажа: той, хто дазваляе Хрысту дакрануцца свайго сэрца ў Эўхарыстыі, становіцца маладым маладосцю Езуса Хрыста, які з'яўляецца найпрыгажэйшай маладосцю гэтага свету. А наш зямляк, благаслаўлёны ксёндз Міхал Сапоцька, неаднойчы гаварыў: як пасілак для цела умацоўвае зямное жыццё, так Найсвяцейшы Сакрамант аднаўляе, лечыць, абараняе, умацоўвае, развівае, ажыўляе і пацвярджае звышнатуральнае жыццё нашай душы. Бо тут адбываецца самая глыбокая сувязь з Хрыстом, не толькі духоўная, але фізічная, адчувальная і дасканалая. Так што ўжо не можа быць на зямлі глыбейшай за яе. Мілаваныя, хочацца сёння звярнуцца асабліва да тых бацькоў, дзеткі якіх гэтай вясною упершыню прынялі Хрыста ў святой камуніі. Дарагія бацькі, давайце сваім дзеткам прыклад вернасці і даверу Богу. Вучыце іх годна ўдзельнічаць у святой імшы. Таксама і падчас канікулаў прыводзьце прыклады маладых святых, якія, нягледзячы на малады ўзрост, былі гатовы аддаць жыццё за Езуса. Нядаўна кананізаваны падлетак святы Карла Акуціс не стамляўся паўтараць: Эўхарыстыя – гэта аўтастрада да неба. Прыклады многіх святасці сучасных маладых. У 21 стагоддзі, нават вельмі маладым узросце, то сведчыць і святасць вядзе да глыбокага шчасця. Любыя вернікі, в цэнтры працэсіі на сённяшнюю урачыстасць знаходзіцца манстранцыя пад балдахінам. Манстранцыя прыгожа аздоблена. Яна змяшчае самога Хрыста ў постаці хлеба. Ён годны, каб для яго было зроблена самае найлепшае і прыгожае начынне. Але можна сказаць, што той, хто годна прымае святую камунію, той з'яўляецца своеасаблівай Божай манстранцыяй. Бо мы былі створаны па вобразу Божаму. Мы носім яго вобраз в сабе. У сакраманце хросту, як піша святы Павел, мы апрануліся ў Хрыста. Мы прынялі яго ў пэўным сэнсе як адзенне, а ў святой камуніі мы спажываем яго цела пад постаццю хлеба. Мы адкрываем сваё сэрца, каб Езус пасяліўся ў ім. Менавіта тут найлепш відаць, што гэта мы, хрысціяне, самі з'яўляемся сапраўднай Божай манстранцыяй. Урачыстасць Божага цела – добрая магчымасць усвядоміць гэта. І таму ад нас залежыць, ці праз нас, хрысціянаў, Хрыстус бачны для гэтага свету. Ці наадварот, за нашых учынкаў, нясмеласці, няправеднасці, Мы робім яго нябачным. І сёння наш позірк на манстранцыю, зіранне ў Божае Цела, можа стаць для нас імпульсам зазірнуць таксама ўнутр нашай душы, саміх сябе. Не забывайма, што мы павінны выканаць сваю місію, якую даручыў нам Збаўца ўсім, хто паверыў у Яго, мы павінны быць носьбітамі Хрыста, каб праз нас Ён быў бачным для ўсяго свету, каб Ён прысутнічаў у нашым свеце, нашых сем'ях, нашых месцах працы, вучобы, адпачынку, горадзе, на вуліцах, кожным з нас. Папа Лев XIV звяртае ўвагу: Хрыстус – гэта Божы адказ на голад чалавека, бо Яго Цела – гэта хлеб вечнага жыцця. Калі мы сілкуемся Езусам, жывым і сапраўдным хлебам, мы жывем для Яго. Еўхарыстыя – гэта сапраўдная, рэальная, істотная прысутнасць Збаўцы, які перамяняе хлеб у сябе самога, каб перамяніць нас у сябе. Жывое і жыццядайнае Цела Хрыста робіць нас, это значит сам Касцёл, Целам Божым. Дарагія браты і сёстры, святы Ігнацый з Антыёхіі хрысціянамі назваў тых, хто жыве паводле Эўхарыстыі. Вельмі трапнае азначэнне. Хрысціянін – гэта той, хто жыве паводле Эўхарыстыі. Заклікаю вас, вернікаў 21 стагоддзя, асабліва нашу любую моладзь, нашу будучыню. Старайцеся жыць не паводле сучасных, часта скажоных, эгаістычных прынцыпаў і паводзінаў, а паводле Эўхарыстыі. Няхай гэты дзень абудзіць у нас веру, надзею і любоў, а пастаянная прага Эўхарыстыі няхай прывядзе нас да глыбокага навяртання, каб мы, дзякуючы нашаму Збаўцу, станавіліся для бліжніх хлебам, суцяшэннем і надзеяй, каб стараліся наталіць гэты свет пасілкам любові і веры, адважным сведчаннем нашай веры. Сёння, дзякуючы Найсвяцейшай Троіцы за атрыманыя ласкі 35 гадоў адраджэння касцёльных структур на нашай беларускай зямлі і нашай веры, асабліва просім усемагутнага Бога аб Яго літасці і міласэрнасці для нас і для ўсяго свету. Пакорна просім ласкі Божага спакою. Няхай Езус Хрыстус, той, хто сам ёсць спакоем, напоўніць ім нашу зямлю і нашыя сэрцы. Дзякуем Табе, наш Божа і Збаўца, за Тваю эўхарыстычную прысутнасць у свеце. На мужнае сведчанне веры і на годнае жыццё паводле Эўхарыстыі шчырым сэрцам благаслаўляю у імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Архібіскуп Юзаф Станеўскі, мітрапаліт Мінска-Магілёўскі. Верую ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Праз Езуса Хрыста, які ахвяруе сябе падчас кожнай святой Імшы, кіруем да Бога нашыя просьбы. Молімся за святы Касцёл. Каб, цэлебруючы святую таямніцу Эўхарыстыі, ён узрастаў у святасці. Цябе просім. Молімся аб пакліканнях да святарства, каб хапала тых, хто будзе даваць цела і кроў Хрыста Божаму люду. Цябе просім. Молімся за тых, хто даўно не прыступаў да Эўхарыстыі, каб яны прагнулі з'яднацца з Хрыстом. Цябе просім. Молімся за памерлых, якія пры жыцці прымалі святую камунію, каб яны мелі ўдзел у нябеснай літургіі. Цябе просім. Молімся за нас саміх, каб мы з удзячнасцю і пашанай часта прымалі цела і кроў Хрыста. Цябе просім. Усемагутны Божа, выслухай малітвы Твайго народу, які спажывае цела і кроў Твайго Сына, які жыве і валадарыць на вякі вечныя. Благаслаўлёны. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. І хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам. Просім Цябе, Пане наш Божа, адары Твой Касцёл еднасцю і спакоем, знакам якіх з'яўляецца гэтая святая ахвяра. Праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі. Угору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе дзякавалі, Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён сапраўдны і вечны святар, устанавіў абрад няспыннай ахвяры і першы сябе самога прынёс табе як ахвяру збаўлення, а нам наказаў складаць яе на ўспамін аб сабе. Яго цела, за нас ахвяраванае, гэта духоўны пасілак, які нас умацоўвае, а кроў, за нас пралітая, гэта духоўны напой, які нас ачышчае. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе, Божа, з радасцю спяваючы. Неба і зямля поўна. Асанна на вышыні. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Меня благаслаўлёны прыходзіць у імя. Сапраўды, Божа, Ты святы, Ты крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Вызнаём Тваё воскрасенне. Памінаючы смерць і ўваскрэсенне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Божа, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што зрабіў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Божа, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, дасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы. Адышоў з гэтага свету. Божа, дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб і мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, святымі Сымонам апосталам і Аленаю, слугою Божым Эдвардам Вайніловічам, святымі Беларусі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога ўся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Молімся Айцу Нябеснаму, як нас навучыў Езус Хрыстус. Ойча наш, і валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, адпусці нам правіны, і мы адпускаем вінаватым нам. Не ўводзь нас у спакусу. Просім Цябе, Божа, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава спакой у дні нашы, нашаму народу Беларусі. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прышэсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Спакой пакідаю вам, спакой мой даю вам», просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы, згодна з Тваёй воляй, адарыць яго спакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на вякі вечныя. Спакой Божы няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму і мне знак спакою. Спакой нам усім. Свету, дары нас спакой. Гэта Ягнец Божы, вось той, які бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлённыя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, Цела Хрыста няхай захавае нас. на жыццё вечнае. Кроў Хрыста няхай захавае нас на жыццё вечнае. Хто спажывае Цела Маё і п'е Кроў Маю, трывае ўва Мне, і Я ў ім. Молімся. Пане Езу, зрабі ласкава, каб мы ў вечнасці радаваліся поўным удзелам боскім жыцці, якое ў сакраманце Твайго найсвяцейшага Цела і Крыві на зямлі нам прадвяшчаеш, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Кірые элейсон. Хрысце, пачуй нас, Ойча з неба Божа, Сыне Адкупіцель свету Божа, Духу Святы Божа, Святая Троіца Адзіны Божа, Сэрца Езуса, Сына Айца Спрадвечнага, Сэрца Езуса ва лоне Дзевы Маці Духам Святым створанае, Сэрца Езуса са Словам Божым істотна з'яднанае, Сэрца Езуса бязмежнай велічы, Сэрца Езуса святыня Бога, Сэрца Езуса сяліба Найвышэйшага, Сэрца Езуса доме Божы, брама неба, Сэрца Езуса палымнеючае вогнішча міласці, Сэрца Езуса справядлівасці і любові скарбніца, Сэрца Езуса дабрыні і любові поўнае, Сэрца Езуса ўсіх цнотаў глыбіня бяздонная, Сэрца Езуса ўсялякай хвалы найдастойнейшае, Сэрца Езуса валадар і з'яднанне ўсіх сэрцаў, Сэрца Езуса, у якім усе скарбы мудрасці і ўмеласці, Сэрца Езуса, у якім уся паўната боства, Сэрца Езуса падабанне Айца Нябеснага, Сэрца Езуса, з паўнаты якога мы ўсе атрымалі, Сэрца Езуса прага адвечных вышыняў, Сэрца Езуса цярплівае вялікай міласэрнасці, Сэрца Езуса шчодрае для ўсіх, хто да Цябе звяртаецца, Сэрца Езуса крыніца жыцця і святасці, Сэрца Езуса ўміласціўленне за грахі нашы, Сэрца Езуса напоўненае знявагамі, Сэрца Езуса злачынствамі нашымі змучанае, Сэрца Езуса паслухмянае ажно да смерці, Сэрца Езуса дзідай прабітае, Сэрца Езуса крыніца ўсялякага суцяшэння, Сэрца Езуса жыццё і ўваскрашэнне наша, Сэрца Езуса спакой і паяднанне наша, Сэрца Езуса жывая ахвяра за грахі нашы, Сэрца Езуса збаўленне тых, хто на Цябе спадзяецца, Сэрца Езуса надзея тых, хто ў Табе памірае, Сэрца Езуса радасць усіх святых. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Езу ціхі і пакорны сэрцам. Молімся, Усемагутны вечны Божа, глянь на сэрца наймілейшага Сына Свайго, на хвалу і ахвяру, якую Ён складае Табе за нас грэшных. Змілуйся над тымі, Хто просіць Тваёй міласэрнасці, і даруй ім у імя Сына Свайго Езуса Хрыста, які з Табою жыве і валадарыць на векі вечныя. Малітва беатыфікацыі Божага слугі Эдварда Вайніловіча. Ойча Нябесны, слаўнай асобе Божага слугі Эдварда Ты адкрываеш нам веліч яго хрысціянскага духу любові і служэння Богу і бліжнім, што выяўлялася ў яго закліку, поўным пакоры: «Так хацеў Бог». Чэрпаючы сілу ў малітве і сакрамантах, ён заставаўся верным мужам і бацькам сям'і, дзяржаўным дзеячам і будаўніком святыняў. Жывая вера была яго ўнутраным святлом, паходняю дабрыні і справядлівасці да людзей розных веравызнанняў, у якіх заўсёды бачыў брата і сястру, а дзецям-сіротам быў айцом і апекуном. Добры Божа, дай і мне зразумець сваё зямное і хрысціянскае пакліканне. Адкрый сэрца маё на Тваю святую волю, бо толькі тады я змагу зрабіць больш добрага для сваёй душы, сям'і, бацькаўшчыны, хрысціянскага народу і ўсяго чалавецтва. Аб'яві Тваю святую волю праз заступніцтва слугі Твайго Эдварда і выслухай просьбу маю аб ласках цуду аздараўлення, навяртання, спакою ў сэрцы, сям'і, народзе, якую ўзношу да Цябе з надзеяй, што ў хуткім часе ён будзе ўключаны ў лік Тваіх святых. Амэн. Святы Арханёле Міхале, Яшчэ хвілінку перад благаслаўленнем. Прысядзьце, калі ласка. Хачу зачытаць вам зварот таксама нашага шаноўнага мітрапаліта да ўсіх вернікаў Мінска, сталіцы. Бо сёння таксама мы не дачакаліся дазволу гарадскіх уладаў Барысава на працэсію Божага Цела праз горад, ад касцёла да касцёла, алтарыкі, малітва аб міры, спакоі, дастатку, ураджаю на нашай зямлі і ў нашых сем'ях. І таму сёння таксама мы шкадуем, што не атрымалі гэтага дазволу, але ў сталіцы і ва ўсіх гарадах Беларусі і ГП населеных пунктах і сёння працэсіі праводзяцца, і асабліва ў нядзелю наступную, бо рабочы дзень сёння ў нас, але ў многіх краінах Еўропы, Італія, Іспанія, Польшча, Літва, іншыя, дзе сёння выхадны дзень Божага Цела. І менавіта сёння ідуць працэсіі вакол сваіх ну, гарадоў, гарадах ці паселішчах. Ну, таму не ведаю, ці хтосьці мы, як я так утрирую, кажу, што можа, налоги не заплацілі, даўгі, і мы не той сорт вернікаў, як бачым, то, конечно, не хачу паказваць пальцам, але праваслаўныя могуць праводзіць хрэсныя хады, а это ж малітва. Так што з жалем, конечно, то адзін Барысаў, дзе былі такія просьбы, звароты наш са святарамі Белага касцёла, і, конечно, нічога мы не атрымалі. Так паслухайце, як мітрапаліт звяртаецца да ўсіх мінчукоў, вернікаў. 7 чэрвеня па вуліцах горада Мінска пройдзе традыцыйная агульнамінская еўхарыстычная працэсія. З гэтай нагоды мітрапаліт арцыбіскуп Юзаф Станевскі кіруе запрашэнне да святароў, кансакраваных асоб і вернікаў сталіцы да удзелу ў працэсіі. Вітаю вас, глыбока паважаныя святары, любыя вернікі горада. Ва ўрачыстасць Найсвяцейшага Цела і Крыві Хрыста, якое таксама называецца святам Божага Цела. Заклікаю да супольнага крочання шляхамі, вуліцамі Еўхарыстычнага Езуса і сведчання нашай хрысціянскай веры. Працэсія – гэта сведчанне веры. Найбліжэйшую нядзелю, 7 чэрвеня, калі весь касцёл свету, Беларусі нанова будзе перажываць таямніцу Уваскрасення Хрыста, але таксама засяродзіцца на цудзе Яго прысутнасці в Эўхарыстыі, сардэчна запрашаю святароў, кансэкраваных асобаў і вернікаў, якія жывуць у Мінску, прыняць удзел агульнамінскай еўхарыстычнай працэсіі. Наша сумеснае крочанне праз вуліцамі, галоўнымі Найсвяцейшым Сакрамантам беларускай сталіцы – гэта не проста традыцыя, але наша жывое вызнанне веры, падзяка Богу за дар Яго прысутнасці сярод нас пад выглядам хлеба і віна, а таксама просьба аб Божым благаслаўленні для ўсяго нашага горада. Барысаў в гэтым годзе благаслаўлення, як бачыце, не атрымае. Урачыстасць распачнецца святой імшой 9 раніцы на старадаўнім цвінтары каля касцёла Найсвяцейшай Тройцы Святого Роха на Залатой Горцы ў Мінску. Адтуль вырушыць працэсія па галоўных вуліцах да чатырох алтароў, якая завершыцца пры архікатэдральным касцёле імя Найсвяцейшай Панны Марыі. Каля кожнага з алтароў, якія будуць размешчаны в значных для нашага горада і краіны месцах, мы пачуем словы Евангелля пра Эўхарыстыю, папросім Бога, каб захаваў нас ад усялякіх няшчасцяў, і атрымаем благаслаўленне Найсвяцейшым Сакрамантам. Канешне, над сабраным народам і над горадам. Няхай нашыя сэрцы ў гэты дзень стануць жывым табернакулем для Хрыста, які выходзіць насустрач кожнаму чалавеку на дарогах нашага паўсядзённага жыцця. Да сустрэчы на агульнамінскай эўхарыстычнай працэсіі. Бачыце, а нам да сустрэчы са святарамі, вернікамі няма. Так што, хто жадаеце узяць удзел у мінскай працэсіі, бачыць, памаліцца разам, маем машыны, магчымасці, аўтобусы каждых 5 минут. Карыстайце з гэтай малітвы, адчуйце важнасць сапраўды ось народ, які ідзе ў малітве, ідзе за Христом і атрымлівае благаслаўленне над сабою, над горадам і сваімі роднымі. Таму просім Бога, каб і мы часам былі чагосьці вартыя нашым Барысаве. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай вас благаславіць Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў спакоі Хрыста. А мы нашу працэсію в нядзелю, 9 гадзін раніцы, пасля якой, пасля імшы, правядзём тут скромна вакол касцёла, в агароджы, закрыты, як інтэрніраваныя, памолімся, падзякуем Богу нават за такую магчымасць. Хвала Езусу Хрысту!